День наставника, напевно, одно з нешматлікіх професійних святаў, якое ў Беларусі адзначаецца ўсімі жыхарамі. У рэшце ўсе мы былі некалі школьнікамі. Да таго ж, айчынная сістэма сярэдняй адукацыі сапраўды адна з лепшых. Што тычыцца канкрэтна Гомеля, то тут таксама ёсць чым ганарыцца. Сістэма абразавання, она является одним из краегольных камней любого общества. Ну и, безусловно, мы здесь не являемся исключением. Мне приятно отметить, что наша система образования, и городская, и областная, они находятся на подъеме. Об этом свидетельствует и высокое качество образования школьников, которые они показывают все последние годы. Да, и те успехи на республиканских и международных олимпиадах, которые добиваются наши дети, наши гомельские дети, это тоже свидетельство моих слов. Ну, а что им хочется пожелать? Конечно, хочется пожелать и нашим учителям, во-первых, сказать им слова искренней благодарности, конечно, поздравить их с этим профессиональным праздником, ну и пожелать им новых успехов. Дарэчы, до пачатку вялікай айчыны прафесія настаўніка была ў асноўным мужчынскай, але вайна ўнесла свае карэктывы. Пра гісторыю сярэдняй школы на гэтым свяце ўвогуле ўзгадывалі шмат, пачынаючы ад дзейнасці так званых сталінскіх школ, якія ў свой час былі ўзорам савецкай адукацыі. Сёння ў Гомелі яшчэ захаваліся 4 такія школы, праўда, называюцца яны цяпер па-іншаму. Дайшлі да нас і некаторыя прадметы перад і пасляваеннага перыяду, якія прадэманстравалі ў рамках выставы «Гомель адукацыйны». Фотосесія ў стылі ретро. Чарнільная яшчэ ручка, глобус і кніга выдачы атэстату за 54 год. Інеса Волах, адны пяцёркі, Інна Абрамова. Па прадметах у асноўным тройкі, затое паводзіны на выдатна. Цікава, ці ведае сучасная моладзь, як вучыліся іх прабабулі і прадзядулі. Сучасны гомельскі настаўнік – чалавек з высокім узроўнем прафесійнай падрыхтоўкі. 95% з іх маюць вышэйшую адукацыю, 70% – першую і вышэйшую катэгорыі. Праца настаўніка – гэта ўвогуле пастаянны рух наперад. Для таго, каб быць аўтарытэтам у сучаснай моладзі, неабходна шмат ведаць і шмат чаго ўмець, а таму ініцыятыва толькі захвочваецца. Грамотные специалисты, в конечном итоге общество будет выигрывать. Поэтому я не думаю, что есть учреждения образования, которые вот загоняют учителей прокрустово ложе, что вот ты должен вот только то, то и так далее. То есть здесь достаточно большой простор для творчества, и возможности у всех одинаковые. Другое дело, что один пользуется этим возможностями, а другой, ну, думает, что все будет падать с неба само по себе. Олег Сентюров, Евген Макеенко, телерадиокомпания «Гомель».